Я і пачула, што вы пра мяне размаўляеце, таму і прыйшла. Прыся, буслік, дзякуй вам вялікі. Ваше жаданне. О, а што дзеля гэтага трэба зрабіць? Заплюшчыць вочкі ды надзець капялюшак. Ой, Рыся, а давай праверым. Ты, я загадаем. Ну, атрымалася, ура! Я веру, што гэты капялюшак незвычайны. Ды ўвогуле, сябры, не абавязкова мець нешта чароўнае. Палачкі спецыяльных слоў? Усё так, мы можам споўніць мару таго, хто побач. А гэта бывае зусім не складана. Капялюш жаданне. Якое жаданне пачуе? О, я хочу цікавы мультик. І я хочу. Ну што, капялюшак, дапаможаш? Тады давай.